Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, і нягледзячы на тое, што гэта пятніца, 3 студзеня у нашай студыі Александр Кнырович, блогер, палітык. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаны гледачы. Я вельмі спадзяюся, што вы зараз з такімі все яшчэ з тазікам алівье. Я спадзяюся, што не. Бо тэрмін прыдатнасці салата алівье прыгатаванага на Новы год 18 гадзінаў. Памятайце пра гэта і даядайце хутчэй. Я зранку выязджаў з Кракова да вас. У меня сёння некалькі такіх мерапрыемстваў у Варшаве і з'еў такі. Даеў алівье. Гэта цудоўная навіна. Першая навіна, якая прагучала ў нашым стрыме, у першым стрыме 2025 года. Але будуць, канешне, сёння і навіны нашмат больш сур'ёзныя, сябры. А перад тым, як мы да іх пяройдзем, нагадаю вам канцэпцыю гэтага стрыма, пакуль мы все раскачиваемся, разогреваемся, подтягиваемся. У Александра Кныровича есть уласны YouTube-канал, які называется Кнырович. Александр, там яшчэ, я так разумею, не было відэа ў гэтым годзе. Здрасце, прыехалі. Было. Працуем без перапынкаў. Ну што ж, там ужо было нейкае відэа. Відэа там публікуецца рэгулярна, а мы вось у пятніцу ў студыі Еўрарадыё абмяркоўваем тэмы гэтых відэа, разгортваем іх так вось як цукерачку і даем вам, канешне ж, задаць пытанні. Чат трансляцыі працуе, задавайце пытанні, калі ласка, ставце лайкі, дызлайкі, нават дызлайкі, окей. Так працуюць алгарытмы Ютуба. Чым больш лайкаў, дызлайкаў і іншых рэакцый, тым больш гледачоў. Чым больш гледачоў, тым лепш. Александр, все, тут кропка, да? Якія галоўныя падзеі? З чым вы з-пад ёлачкі, так бы мовіць, выйшлі і прыехалі да нас? Ну, ведаце, ёсць шмат чаго. Ну, па-першае, калі мы ўсё ж такі ўзгадалі відос, то, канешне, мы рыхтаваліся да Новага года, і мінулым разам у нас былі такія, ну, ведаеце, жартлівыя такія відосы, а гэтым разам мы вырашылі, што, канешне, другога студзеня ніхто не будзе ўсур'ёз нешта глядзець. Я не ведаю, колькі у нас зараз гледачоў, але, напэўна, не толькі як звычайна, таму што 3 студзеня. І таму мы зрабілі такі відос пра агульны, пра такого чалавека, як Іда Розенталь, якая радзілася калісьці пад Менскам у Ракаве і з'ехала потым у ЗША, вельмі цікава, і там пабудавала цэлую імперыю. Імперыю пабудавала на вырабе, прабачце, бюстгальтэраў, а для чаму я прабачаюся, звычайны прадмет жаночага гардэроба, і зрабіла мільярдны бізнес на гэтым. І, ну, памерла яна 80 з чымся гадоў, у 73-м году, потым бізнес быў праданы не так давно за амаль 700 мільёнаў доляраў. Вось, вельмі цікавая гісторыя чалавека, які до 18 гадоў жыў у Ракаве. Мы ведаем, што такіх у нас шмат, і для мяне гэта было, ведаеце, як торт Наполеон. Не ведаю, ці быў у вас торт Наполеон на стале, але как бы там некалькі слаёў. Першы слой гэта, канешне, бізнес, гісторыя, таму што яна была сапраўдная рэвалюцыянерка. Яна зрабіла той самы размер, памерны рад, які зараз усе ўжываюць. Яна раздзяліла гэты прадмет на 2 чашачкі, там шмат чаго зрабіла, каб гэта было вельмі так, зручна ўжываць было. Так, это была такі стартап, такі рэвалюцыйны стартап у 24-м прыкладна годзе, і з пункту гледжання бізнеса гэта цікава. З пункту гледжання, асоба цікава, з пункту гледжання, як ці звязана, ці не звязана гэта з Беларусі, бо мы ведаем, што шмат якія выхадцы з Беларусі потым засталіся ў сусветнай гісторыі, але мы чамусьці не лічым іх сваімі. Чаму? Таму што я ў першы раз чую ад вас увогуле пра існаванне такога чалавека. Канешне. Ну і, канешне, іншы пункт гледжання – гэта гісторыя габрэяў у Беларусі, бо калі я пачаў капаць глуб, то, канешне, там пачатак 20-го стагоддзя, там прыклада 15% габрэяў у Беларусі, трохі меней за 1 мільён чалавек, але ў гарадах гэта пераважна большасць насельніцтва. 75% у Пінску, 52% у Менску і так далей. І гэта таксама вельмі цікава такі зрэз, погляд на то, як гэта разгортавалася, як ад мільёна у нас зараз засталося толькі 15 000 чалавек. Ну, гэта лёгка патлумачыць з аднаго боку, таму што існавала такая штука, як рыса аселасці. Конечно. І з расійскай часткі расійскай імперыі габрэяў выціскалі на захад, то бок ім увогуле забаронена было там селіцца. Таму яны паехала вучыцца не ў Маскву, а ў Варшаву. І вучылася яна ў Варшаве. Так. І што можна сказаць, гэта быў правільны крок. Далей ЗША, бюстгальтэры, мільённы
конечно. Абарот, мільярдны бізнес і гэта ўсё. Я гэта звязана з сучаснасцю. Вось калі вы чуеце па тэлевізору, вас нідзе не зразумеюць так, як на родзіне. Там, дзе нарадзіўся, там і прыгадзіўся. І ўсё астатняе, ну, мы разумеем, калі б яна засталася у Ракаве, у Беларусі, што яе чакала в 18 годзе, а потым там у 41 годзе. Калі б яна не даехала да Сібіры, то не ведаю, ці былі бы так, ну, напэўна, бюстгальтеры былі бы, але не так хутка. Калі не немцы, то хваля антысемітызму ў 50-е, максімум у 70-е яна б вельмі старым чалавекам атрымала дазвол і выехала б у дзяржаву Ізраіль. Вось такая цікавая гісторыя, ну, але яна, ну, мы лічылі, што яна ўсё ж такі святочная, што яна не датычыцца сённяшняга стану эканомікі Беларусі, і таму паставілі яе на другое студзень. Да, але атрымалася ўсё святочна і скончылася добра, чаго хацелася б пажадаць і нам усім. Александр, калі мы ўжо закранули вось гэтую тэму памежнага руху, да, то перад тым, як мы перайдзем да аналізу навагодніх зваротаў, ну не тое, што да аналізу, ну скажам пару слоў пра навагоднія звароты, мы ж глядзелі, пакутавалі у нейкім сэнсе, да, падчас некаторых зваротаў. Вось, я асабіста, да, Александр, мяркуючы па яго заўсёднай усмешцы, так я не глядзеў Лукашэнку, я глядзеў толькі Ціханаўскую, але таксама дзесьці недзе мне так скрэбло ў сэрца, але аб гэтым пасля. Окей. Да, у нас ёсць лічбы па руху беларусаў і літоўцаў праз беларуска-літоўскую мяжу, што лагічна, дарэчы, да? Пакуль лагічна. Лічбы такія. Статыстыка памежнага камітэта Беларусі. З 15 красавіка 2022 года Беларусь наведалі 586 382 літоўцы. Гэтую статыстыку, калі шчыра аспрэчваюць, кажуць, што гэта не людзі, а перасячэнне мяжы. Так. Да, ну, памежны камітэт нам выдае гэта як людзей. Быццам вот 586 тысяч чалавек. Магчыма, яны не ўмеюць лічыць аднаго і таго ж чалавека некалькі разоў. Да? Магчыма, просто так статыстыка выглядае нашмат прыгажэй. Але мне здаецца, што там ёсць людзі, якія ездзяць туды-сюды раз у тыдзень. Ну, кожны тыдзень, да. Таму што это такі бізнес, відавочны бізнес, прывязі адтуль то, адсюль гэта, да, і гэтак далей. За гэта ж час, ну ладно, то бок 586 тысяч ад памежнага камітэта гэта хутчэй за ўсё завышаная лічба. Будзем уважлівы не за гэты ж час, бо калі мы кажам выключна пра 24 год... А мы кажам не выключна пра 24 год, у нас ёсць шмат статыстыкі. А мы, конечно, не можем палічыць з 15 красавіка 2022 года. Але ну вот так прыкладна я прыкінуў, што той 1,7 мільёнаў перасячэння мяжы грамадзянамі Беларусі, ну вось падзелім, да, яго на 12 частак, выкінем тое, што магчыма было да красавіка, да, і складзем з 23 і 24 годам. Таму за той жа час грамадзяне Беларусі перасяклі мяжу з Літвой каля 5,5 мільёнаў разоў. Так. 586 тысяч, якімі вельмі хваліцца памежны камітэт, вельмі хваляцца. Гэтыя лічбы яны публікуюць кожны тыдзень. Паглядзіце, як шмат. До нас едуць, да? Іншаземцы. Супраць 5,5 мільёнаў разоў, калі грамадзяне Беларусі перасеклі беларуска-літоўскую мяжу. 10 разоў розніцы, амаль 10 разоў. Ну так, ведаеце, гэта ж для вас, паважаныя сябры, паважаныя гледачы, не сюрпрыз у тым, што беларусы, на якіх выставляюць шлагбаумы, якія павінны з такімі цяжкасцямі і заплаціўшы грошы атрымаць гэтыя візы, якія выстойваюць у гэтых чаргах. Ввогуле ж трэба было плаціць нават за сам факт перасячэння мяжы да 1 студзеня. Вас адмянілі? Зараз. Адмянілі, ці зрабілі ўжо как бы... Дзве вобласці, здаецца, адмянілі вось гэты збор за перасячэнне мяжы з 1 студзеня. Ну так, але столькі цяжкасцей, столькі пакут для беларусаў, якія жадаюць даехаць да Вільна, немагчыма там сесть на Ryanair і дабрацца ўсё ж такі да Рыма, Парыжа ці Барселоны, так? І адчыненыя дзверы, як быццам у Беларусь без всякіх віз прыязджайце, і ты не менш 1 до 10, а калі мы з вами памерлі год мінулы, то там лічбы 1 к 15, бо поток плыні з боку Літвы, яна скарацілася ў 2 разы. То бок было 1 к 10 цалкам, калі лічыць, а зараз 1 к 15. І гэта сапраўдныя суадносіны паміж гэтымі двумя странамі, двумя плынямі. Таму, так, все выглядае менавіта так. У 10 разоў больш беларусаў жадаюць даехаць да Літвы. Вельмі цікава, як працуе пры гэтым прапаганда. Я ніколі не бачыў
інтэрв'ю беларускага грамадзяніна, які вярнуўся з Літвы. Вось яго на БТ пасадзілі перад камерай. І ну навошта ты ездзіў у Літву? Ну раскажы, што там? Як там? Да, што там, як? Вот што набыў? Ну, што там бачыў, да, і гэтак далей. Як людзі там жывуць? Вось. Бачыў я толькі іншае, супрацьлеглае. Грамадзяне Літвы, некаторыя, да, якія прыязджаюць у Беларусь. Бок вось яна аўдыторыя гэтага безвіза, да. Людзі, якія вось ну не впісались, не хочуць вучыць літоўскую мову, не хочуць вучыць латышскую мову, не хочуць польскую, хочуць в рускім свеце жыць, да, в рускам міры гэтым, да. Вось для іх гэтыя дзверы адкрыліся, і гэтых людзей прапаганда бярэ, здымае на камеру, як яны распавядаюць всякія розныя жахі про тое, пасля яны ходзяць па крамах у Мінску, паказваюць, што оказывается ёсць прадукты. Таксама мы думалі, што ў Беларусі няма прадуктаў, а ёсць, і гэта таксама прапаганда паказвае, да паглядзіце, да вот же, добры ўзровень жыцця, все круто ў Беларусі, да? Вось гэта інтэрв'ю ёсць. А вот інтэрв'ю беларусаў, якія вось гэтых 5,5 мільёнаў перасечэнняў мяжы, беларуская прапаганда і памежны камітэт просто не заўважылі. Я себе дазволю ведаць, ну, у нас все ж таки новогодні такое выданне, там мы все дазволю отысці ў бок трохі. Я месяц ці два таму глядзеў, ведаеце, песня 82. Такая, была на савецкам тэлебачанні, такая кожны Новы год, такая была выданне вельмі сур'ёзнае, бо не шмат было такіх музычных праграмаў, і вось там перапынку гэтай песні ходзіць журналісты, задае пытанне савецкім спевакам, якія, чым вы адзначыліся ў мінулым годзе, якія у вас планы на наступны год, і ўсе, ну вот усе тагдашнія спевакі ходзяць, кажуць, вось мы з'ездзілі ў трудовы калектыў, ці там Кабзон кажа, я вось напісаў песню про Афганістан, і так, ну, сапраўды напісаў такой весь, і все такія самаданныя за камуністаў падыходзяць яны да Аллы Барысаўны Пугачовай і яе пытаюцца, як быў год і які будзе наступны. І я разумею, чаму яе вельмі не любілі у гэтым асяроддзі, таму што яна кажа, ну як быў год. Мінулым годзе мы з'ездзілі ў Хельсінкі, далі 3 канцэрты з аншлагам. Наступны год запланаваны канцэрты ў Парыжы, ў Алімпіі. Я вельмі спадзяюся, што яны будуць таксама паспяховымі. Таму мне здаецца, што вось, ведаеце, інтэрв'ю з беларусамі, якія дабраліся так да Вільна, ці дабраліся праз Вільна да Парыжу ці Рыма, будуць выглядаць менавіта так. Ну чаго, ну з'ездзіў там, ну... Купіў таго-сяго, да. Пабачыў блізкіх. Беларусы не будуць распавядаць. Ну, можа быць. Вось. Але яны ёсць, сябры. Гэта 5,5. І ў 10 разоў болей, чым тых літоўцаў. Наступная нарада Лукашэнкі. Я ў вас пытаюся, хто гэта? Вот кто написал 4 миллиона доносов? Да кто 5,5 мільёнаў разоў перасек мяжу Беларуси і Літвы? Да? А у Лукашэнкі, дарэчы, мне здаецца, ёсць праблемы з інфармаваннем. Ён не ведае пра гэтых 5,5 мільёнаў. У яго свеце 85% сядзяць дома. Дактары просяцца вярнуцца з заходніх краінаў у Беларусь. Дарэчы, гэта адна з такіх апошніх была такіх цытатаў мінулага года, якія мяне так, ну, триггернули, да? Чувак такой, доктары все хотят вернуться в Беларусь. Не, ну, можа, хто-небудзь і хоча, але не таму, што у Беларусі вельмі класныя умовы там і так далей. Пераходзім да палітычнага блока. Як мы... Все ж таки, давайте з навагодніх зваротаў. У нас няма, мы не вырезали для вас відэа ні кавалкаў, ні зварота Светланы Георгіевны Ціхановскай, ні Александра Лукашэнкі, але ёсць адна карцінка ад Александра Кныровіча. Давайте мы яе паглядзім. Гэта вокладка гэтага самага навагодняга зварота. Так. Александра Лукашэнкі. Ведаеце, гэта тое, чым мяне сустрэў 25-й год. Ось я... Але вы не паглядзелі. Вось сярод гэтых 143 920. Не, я не паглядзеў. Да? Я, ведаеце, я как бы, ну, адсвяткавалі першага, там, калі 10 ці 11 гадзін я прачнуўся, адкрыў інтэрнэт, і меня сустрэла вось гэтая карцінка, і мне паплахела. Чаму? Таму што, ну, вот, ведаеце, працуюць людзі на ОНТ. Што, ну, нормально, шчаслівы чалавек. І гэта найлепшае фото, якую яны знайшлі, каб паставіць на навагодні зварот. То бок, і гэта яго найлепшы выгляд.
з пункту гледжання дызайнераў. Ну что змаглі, да, выціснулі, что змаглі. Дрэней, таму чалавек... Ну, скажу, шчаслівы, задаволены жыццём чалавек, які карыстаецца 85% падтрымкай народа, за якога толькі што сабралі 2,5 мільёны подпісаў, у нас толькі што быў на экранах. Да. Ввогуле, я, конечно, не паглядзеў зварот Лукашэнкі, я хочу сказаць, што зварот абсалютна пусты. Ну так. То бок абсалютна нічога новага, абсалютна шчыра кажучы, все тыя ж словы. Тэкст. Ну ясна. То бок все тыя ж словы, гэта быў такі год, навокал ворагі ціснуць, але мы стаім, дзякуй сілавікам за тое, дзякуй сем'ям сілавікоў за тое, што сілавікі это наш тыл, сем'і сілавікоў это тыл для сілавікоў, там і так далее. Дык. У нас павінна быць дзесьці замкнуцца. Там будуць выбары, там все вот это вот, як бы, да. Яшчэ раз нам яго показалі, гэта шчаслівага беларускага пенсіянера. Да. Вось які на пенсію, дарэчы, не збіраецца. Як мы разумеем, нягледзячы на ўсіх Гайдукевічаў і Канапацкіх. Прабачце. Пра гэта крыху пазней. А якія ўражанні ад навагодняга зварота Ціханаўскай, Александр? Ну, вы ведаеце, па-першае, яна, канешне, трапіла ў сённяшні боль беларусаў. Конечно, і з пункту гледжання ідэі, з пункту гледжання звароту самой Ціханаўскай. І гэта было вельмі, трапна, гэта было добра, і гэта найбольшы сэнс сённяшніх размоў мы пабачым, калі будзем размаўляць там пра Канапацкую ці пра іншых, што гэта таксама адлюстроўваецца у той самай праграме Канапацкай, напрыклад. То бок яна тоже там нешта сябе думае аб гэтай праблеме. Вось гэты разрыў паміж сем'ямі, паміж людзьмі, якія з'ехалі, якія засталіся, і увогуле паміж гэтай праблемы. Мне трохі не спадабалася, канешне, як гэта было зроблена з пункту гледжання вот гэтых кавалачкаў, там, дзе былі такія ўстаўкі, акцёрскі, мне там трохі гэта, але гэта асабістую яны так бачаць. Мне здаецца, што ўсё было даволі гарманічна. Я бачыў, канешне ж, прэтэнзіі пра тое, што неяк это ўсё было для эмігрантаў. Гэта вот сфокусавана на праблемах эмігрантаў, да? Вы ведаеце, з'ехала амаль 500 тысяч. Да, там адказ-то просты. Праблема эмігрантаў – гэта праблемы беларусаў унутры краіны. Праблема беларусаў унутры краіны – гэта праблема эмігрантаў. Эмігранты з кім не могуць пабачыцца? Хто стаіць у гэтых чэргах? Коркі на мяжы, так. Вось, это беларусы знутры краіны. Хто, вось, паміж кім і кім, да, улады вбілі вось гэты клін, да, прорву гэтую. Гэта нашы людзі з абодвух бакоў, гэта агульная праблема. Так, і ведаеце, гэты клін, ён жа не толькі на гэтай мяжы. Я разумею, што каманда офіса, каманда Ціханаўскай рабіла вось тое, што яна магла зрабіць, каб распавядаць так у эфіры. Но мы разумеем, што гэты клін убіты ўнутры самой Беларусі. Паміж красна-зелёнай Беларусю і паміж тымі, хто падтрымліваў і падтрымлівае не тое, што Ціханаўскую, бо Ціханаўская, як ведаеце, як нармальны прэзідэнт за 4 гады, тыя людзі, якія галасавалі за яго на выбарах, яны потым праз 4 гады вельмі па-іншаму ставяцца да яго. Гэта нармальная і крытыка, і незадаволенасць таксама. Але людзі, якія падтрымліваюць дэмакратычныя каштоўнасці, якія не падтрымліваюць вайну, яны таксама жывуць у краіне, і гэты клін паміж імі. Але гэтым нельга, ведаеце, так казаць наўпростава, і нельга так казаць на навагоднім звароце. Таму гэта, для мяне не было праблемы ў тым, што гэта як быццам пра міграцыю. Нет, гэта не пра міграцыю, гэта пра сённяшні стан і пра такую асноўную праблему, вось гэты клін і гэты разрыв паміж унутры Беларусі ў там ліку. Мне яшчэ вельмі спадабалася, што няхай сабе там і крыху так карыкатурна, але паказаныя розныя людзі. Там былі людзі, якія вось у гэтым звароце, якія казалі, а не лезли б никуда, то и сидели б зараз вот за этим столом, да, типа, а вот не надо было, да, а вот что вы там нечто прогучало по телевизору, да, по этой связи, что вы сказали только что, типа, не, вот, короче, это так само адрознівае, вельмі выгодна адрознівае вось всіх, хто шукае ілюстрацыю, да, дэмакратыя versus там аўтарытарызм і дыктатура, да. У аўтарытарызме і дыктатуры вы не ўбачыце нікога, хто выказвае іншае меркаванне. Ніхто, хто сумніваецца. Пад гусеніцай танка, да, пад знішчальнай нейкай крытыкай, да, нікога, хто сумніваецца. Тут мы рады всем. Все ёсць. Все.
усім знойдзецца месца. Вось, і мне ў гэтым плане таксама зварот Ціханаўскай спадабаўся. Так што Ціханаўская Лукашенко 1-0. Да, у гэтым годзе 1-0. Вось, быў яшчэ зварот Зенона Пазняка. Я таксама, на жаль, не хапіла часу. Выбачаюся, да, і, можа быць, давайте все ж таки мы, Александр, паглядзім яго. Давайте. І калі там ёсць пра што, я думаю, што знойдзецца, пагаворым пра гэта ў нейкай наступнай праграме. Нема праблемаў. Таму што нельга, мы это не падрыхтаваліся. Бачыце, дамашку. Слухайте, ну, дамашку не зрабілі. Вось я пишу цикл у себе у Фейсбуку, для себе пишу. Называется «Што рабіць далей», і я там зрабіў уже 6 кавалачкаў, а астатнія пра беларускіх палітыкаў ўсё ніяк я 2 месяцы не магу напісаць. Чаму? Таму што думаю. І вось уявіць себе, якія фаміліі мы з вами узгадваем. Лукашенко, палітык трымае как бы Беларусь у сініх пальцах. Так, у сініх пальцах. Ціханаўская і Пазняк. І вось вы кажаце, што трэба паглядзець Пазняка. Я не адмаўляюся, трэба паглядзець Пазняка, і мы не кажам пра нікога іншага, бо у нас няма... Быў Латушкін, навагодні зварот, я ведаю пра яго. Так, але ведаеце, для мяне Латушка і Ціханаўская, нягледзячы на мае нейкі там, ну, канфлікты ў мінулым годзе, я пісаў, што там асноўная параза – гэта параза Коордынацыйнай рады, якая ператварылася незразумела во што. Але ўсё ж такі Латушка і Ціханаўская – гэта людзі, якія стаяць на адных прынцыпах, на адных пазіцыях і нават здымаліся ў прынцыпе у адным навагоднім звароце у, здаецца, 2021-2022 годзе. Так, вот. Так. Но яны, можна казаць пра тое, што гэта зараз адна пазіцыя, адна партыя, таму не бачу не бачу іх адрознення пазіцыях. Я думаю, што, канешне, там нейкая барацьба ідзе, але можам не фокусавацца. Как бы унутры барацьба. Але гэта адна пазіцыя. І вось мы з вами, знаеце, ведаеце, вось у нас ёсць 3 палітычных такіх персоны, асобы. Раз, два, 3. І болей, ну, мы з вами не згадуем болей нікога. Не, ну мы можем. Але сэнс. Да, окей. Ну, зараз згадаем. Значит, глядзіце. У нас ідзе выбарчая гонка. Як бы. 3 дні. Нагадаю, до выбараў засталося крыху менш за месяц. Нават добра менш за месяц. Ну так, 22 дні. 3 тыдні і 1 дзень. Сябры, я спрабаваў зрабіць дамашку, я спрабаваў знайсці выбарчыя плакаты ўсіх 5 кандыдатаў. І я не знайшоў выбарчыя, ну, з Лукашенком. Ладно, ясна, што ёсць нейкі выбарчы плакат. Вось, але 2 Хіжняка і Сыранкова я просто не знайшоў выбарчых плакатаў увогуле. Іх, мне здаецца, не існуе. Я пашоў на партыю, на сайт партыі працы і справядлівасці. Я пашукаў яго ў соцсетках. 4-й прагляд зрабіў. Магчыма, за гэты год, да. Значыцца, я пашукаў камуністычную партыю Беларусі, Сыранкова, значыцца, знайшоў яе профіль ВКонтакце. Але там няма выбарчага плаката Сыранкова. Там ёсць нейкія відосы з нейкіх акцый, там і так далее. У якой краіне гэта магчыма, каб прэтэндэнты на галоўны пост пасаду краіне менш за 22 дня до выбору нема выбарчых плакатаў. Агітацыі. Нема агітацыі. Ну, 2 знайшоў. Гэта Ганна Канапацкая і Олег Гайдукевич. Давайте пачнем все ж таки з Канапацкай. Давайте по нарастаючым узроўню. Покажите нам. Вось яна. Беларусь для людзей. Галасуй за Ганна Канапацкая. Галасуй за Ганна Канапацкая, мне здаецца, не вельмі. Ой, тут ну ладно, так. Няхай застанецца. Без мяне будзе добра. Ну, па-першае, вось гэта за Ганна. Кожны, хто ведае беларускую мову, ён ведае, што азначае слова заганна. Да, далей, вось гэты слоган «Беларусь для людзей». Дзесь нешта яго ўжо чулі. Нагадваю, ну не то, што яго. Краіна для жыцця, Беларусь для людзей. Да, вось гэта все. То бок, в прынцыпе, каманда Ганны вырашыла... Ну, гэта была крутая кампанія у Сергея Ціханаўскага, да? Вырашыла взять добрыя наработкі, да, і крыху, значыцца, адаптаваць пад свае цікавасці. У прынцыпе, за плакат ставлю, ну, плюс-мінус залік, ёсць нейкія недахопы, але, ну, белы фон. Так, прабачце, калі ласка, што я вас... Чырвоныя літары.
Ужо вы так ставіцеся. Зразумела. Так, ну ён выглядае як ведаеце як вось калі ідуць партыі кудысьці у парламент ці ў мясцовыя саветы вот у Польшы, так, і гэта выглядае такі стандартны плакат стандартнага кандыдата, як там 34-га у спісе дзесьці ў малым горадзе, і для яе у гэтым сэнсе ён такі нармальны, ніякіх праблемаў з ім няма, акрамя Заганна, канешне, побач паставіць гэта, канешне, іх бы канкурэнты схапілі бы, калі б ёй былі канкурэнты сапраўдныя, калі б гэта была сапраўдная бойка, яе б схапілі за гэта. Але мне было цікава, я ж пачытаў праграму. Вы чыталі праграму? А вось, вам 2 бала. Шмат літар. Ведаеце, якія у нас как бы ведуцца? Ну, как шмат літраў? 5 сторонок. Это шмат. Программы президента. Там галоўная думка такая. Там галоўная думка, што трэба вернуць з'ехаўшых людзей назад у краіну. Трэба зрабіць такія умовы, каб людзі маглі спакойна вярнуцца. Трэба тое, што называецца перагарнуць старонку і закрыць мінулы электаральны цыкл і ў тым ліку выпусціць палітвязняў. Добрая думка. Цалкам добрая. Я не буду прапанаваць вам, паважаныя сябры, галасаваць за Ганну. Балайчына Ганна, шкада, што не стане прэзідэнткай. А так, все, маладзец. Ну так, как бы... Я звярну увагу на наступнае. Ганна, нягледзячы на тое, што, канешне, гэта спойлер, канешне, яна размаўляе аб тым, што хвалюе людзей. Вось гэты самы разрыў, аб якім мы с вами казалі пра навагодні зварот Ціхановскай і пра які кажа і сам Лукашенко тыдзень таму, калі было некім прадпрыемстве, казаў, што галоўная праблема ў краіне не хапае працоўных рук. Везде не хапае, увогуле не хапае працоўных рук. Не сказаў, праз што не хапае працоўных рук, але гэта адзін крок да гэтага. Больш ужо ніхто не кажа, і паехалі, і ўсё, і папутнага ветра. Не, ўжо больш ніхто не выганяе людзей у краіне, з краіны, а наадварот, намагаецца затрымаць. Таму вось Ганна, нягледзячы на тое, што спойлер, кажуць пра тое, што баліць у людзей. Кажа пра тое, што хвалюе людзей сапраўды. Падкрэслю, спойлер, галасаваць не будзем, але адзначым, што ўсё ж такі гэта хоць нешта. Ну, канешне, на нармальную праграму, на прэзідэнцкую кампанію не падобна ні разу. Бо 5 сторонок, там ніякіх цифр, ніякіх лічбаў, ніякіх сэнсаў, ніякіх праграм, нічога такого, што было падобна на прэзідэнцкую праграму. Ну, вось так, такія ў Беларусі выбары. Окей, пераходзім да другога выбарчага плакату, які я знайшоў. Сябры, мы ж мусім нейкі роўны час даць усім кандыдатам, якія нешта, значыцца, падагналі нам. Гэта, канешне, выбарчы плакат Олега Гайдукевіча, папрашу вось яго. А тут... Я адразу скажу, па дызайне не вельмі. Вельмі шмат літар. Літары вельмі дробныя. Уявіце сабе, у Беларусі чвэрць людзей, якія будуць галасаваць. Гэта пенсіянеры. І што яны прачытаюць са сваім зрокам тут на гэтым плакаце? Беларусь не аддадзім. Прачытаюць. Быццам бы Беларусь ужо належыць ліберальна-дэмакратычнай партыі і ў прыватнасці Олегу Гайдукевічу. Літары, можа, вось яшчэ Гайдукевіч Олег Сергеевич, і все астатняе в тумане, акрамя уласна кандыдата і таго, што побач з ім. А побач з ім, для мяне гэта загадка дагэтуль. Что нам хацеў сказаць Олег Сергеевич? Аўтар. Да. Слухайте, глядзіце, па-першае, я бы все-таки адзначыў, што гэты кандыдат выглядае значна лепей, чым першы. Ты той, якога мы бачылі на скриншоце з навагодняга звароту. Так, гэты кандыдат, выглядае, ведаеце, ўсё ж таки здаровы цвет твара, нормально паднятыя брові, і ён гатовы працаваць. Не ведаю над чым, але гатовы працаваць. Астатняе ўсё, канешне, вельмі дрэнна, таму што ён мяне падвёў. Ведаеце, я ўсё ж таки верыў у Олега Сергеевича, што ён пратрымаецца до конца кампаніі, што ўсё ж таки у меня будзе шанец яго падтрымаць, але калі чалавек вешае плакат і паказвае кукіш сваім выбарчыкам,
Таму што ён намагаецца паказаць кукіш камусьці там у Еўропе, але как бы Еўропе гэты плакат не пабачыць. Не будзе на вуліцах Парыжа ці Лондона ці Берліна ці нават Беластока ніводнага плаката вось гэтым кукішам. Таму ён паказвае кукіш сваім выбаршчыкам кажа, што я вам нічога чагосьці не аддам. Цікава, што ёсць такога у Гайдукевіча, што ён збіраецца не аддаць выбаршчыкам. Канешне, но гэта, канешне, правал, то бок нармальны чалавек не пойдзе галасаваць за чалавека, які паказвае яму кукіш. Но па-другое, вось гэтая дзірка у гэтым гербе еўразвяза, ну мы бачым, што яна зроблена з гэтага боку. Да. Мы разумеем, што дзірка зроблена з гэтага боку. Яе вось краі туды. Так. То бок ён туды штосьці кінуў, праткнуў лечым. Праткнуў чымсьці, так, і туды хацеў туды кукіш. Магчыма, ён паказаў, выбаршчыкам паказвае, што ён зараз разверне і туды суне кукіш туды. А магчыма, праз гэтую дзірку глядзяць, ведаеце, гэтыя мігранты, турысты з розных краінаў, якія праз Беларусь рвуцца туды на захад. Вось то бок нічога добрага, канешне, нічога станоўчага. Ну, плакат, канешне, правальны. Вось такая палітычная праграма ад спадара Гайдукевіча. Ну, спадзяюся, што мы дачакаемся ўсё ж такі плакатаў ад іншых кандыдатаў, і там таксама будзе пра што паговорить. Ну, теперь давайте далее. Я бы все-таки подкрэсліў, глядзіце, сёння была гэтая нарада з даверанымі асобамі. Я якраз хацеў працоўны дзень, і чалавек выйшаў на працу таксама і сабраў сваіх давераных асобаў. Гэта мы пра асноўнага кандыдата, а не пра спойлераў. І што вы хацелі пра гэта сказаць, Александр? Ну, ведаеце, я таксама не глядзеў, але пачытаў, што яны там казалі. І у мяне, ведаеце, якое ўражанне? Ніводзін з гэтых кандыдатаў, ні Гайдукевіч, ні Лукашенко, ні Канапацкая, не кажуць пра сапраўдныя праблемы, якія існуюць у краіне. Там, калі робіць апытанку у беларусаў, то першая праблема гэта там кошты, гэта эканоміка, гэта там, ўсё ж такі правы чалавека стаяць дзесьці там на 5-6 месце, там, іх адзначаюць 18% тых людзей, якія жывуць у Беларусі. Гэта не добра, але зараз гэта менавіта так. І аб гэтых праблемах не кажуць ніводным кандыдату, у тым ліку не кажа Лукашенко. Але ўсе размаўляюць з эміграцыяй беларускай, так сваім чынам. І все размаўляюць неяк з краінамі захада. У тым ліку. То бок, Гайдукевіч вось гэтым плакатам ён размаўляе з захадам. І Лукашенко таксама на гэтай нарадзе распавядае аб тым, што вось там эмігранты, беглыя, да? Там нешта ўжо дамовіліся з краінамі захада, ўжо непрызнаныя выбары, ўжо там галасуем супраць іх. Ён шмат тэксту, праз гэты шмат тэксту ён не гаворыць сваімі выбаршчыкамі, бо з выбаршчыкамі ўсё зразумела неяк, а ён гаворыць з захадам. І гэта такая прыкмета гэтай выбарчай, як быццам выбарчай кампаніі, якой, канешне, не існуе, гэта не падобна на выбарчую кампанію. Але чамусьці той самы чалавек, які мае падтрымку 85%, размаўляе праз мяжу з тымі, хто з'ехаў, і з тымі, і з лідарамі тых краін, якіх ён не паважае. А ведаеце што? Ён жа проста не можа гаварыць з сваімі выбаршчыкамі. Няма кантакту. Вось мы такія плеш праелі ўжо тут з разважаннямі пра разрыў паміж тымі, хто з'ехаў, і тымі, хто застаўся. А хто нам увесь час скардзіцца пра тое, што яму не хапае зваротнай сувязі? Журналістаў просяць. Это было месяцы 2 таму на стадыёне. Ён стаяў і прасіў: пішыце, калі ласка, пра праблемы. Я хачу ведаць, пакажыце мне, што. І вось ізноў на гэтай нарадзе з даверанымі асобамі мы пабачылі вось гэтых людзей, там военком, Басков, да, значится, вот Качанова, давераная асоба. Вось, да, значится, вось гэтыя людзі, яны мусяць Лукашенко, давайте мы паглядзім кавалачак відэа, яны мусяць яму расказаць, яны давераныя асобы не для того, каб агітаваць за кандыдата.
тут, конечно, Не вось дай гэты бажа. спектакль про выборы, ён працягваецца, да, то бок не надо агітаваць, не надо, это для выбораў гэтых, это лишнее, да. Вось, палітычная барацьба, нейкае выказванне нейкіх тэзісаў, там, пераканання аднаго, гэта лишнее, да. Вось для чаго, давайте послухаем нам ему гэтыя доверенные особы. Я подбирал доверенных лиц еще и с той целью, и прицелом, что вы ведь все причастны к той политике, которую мы осуществляем. Поэтому, если будет критика со стороны народа, вы же не спихнете там, на кого-то или на президента. Вам придется нести в какой-то степени ответственность за то, за что нас будут критиковать люди. Но главное все-таки здесь не агитация. Ну что тут агитировать за президента? Его видят каждый день даже в утюге. Поэтому главное это получить вот эту обратную связь. Все-таки к вам будет самое большое доверие, самое большое внимание. И люди будут понимать, что вы до меня доведете те проблемы, которыми живет тот народ, который пойдет на выборы, как доложил руководитель. Да, значит, вы причастны к политике, которую мы осуществляем. Как-то звучит так странно. Да нормально, мафия пытается замазать кровью всех, вы несете ответственность тоже, да, это как будто некая криминальная сводка, уже открыта справа. Вот это причастные, да. Клево, что за одним столом собрали. Идея классная, да. Несете отказность. Вы за то, что в чем нас будуць абвінавачваць, пра што нам будуць задаваць пытанні, вы несеце адказнасць, да? Я б на месцы доверенных особаў тут типа, я под такое не подписывался, что я хотел выборы, вот это вот все. Ну окей. І далі тое, власне, пра што я казаў, вы да меня давядзёце тое, пра што з вами будуць размаўляць людзі. А іншага шляху ізноў няма. Вот з журналістамі атрымліваецца неяк не пракаціла, да? Не даводзят. То бок ён ім расказал, што трэба рабіць, не робіць. Не працуе. Да, цяпер давайте паспрабуем з даверанымі асобамі, да? Што будзе, Александр? Няўжо гэтыя людзі, яны сходзяць в народ, вернуцца і такія: ну, слухай, проблемы у нас, у нас, у вас, у нас, не ведаю, да, у причастных, да, вот такие. Раз, два, три, 4, 5, 88, 156. Потому что список проблем может быть вельмі доўгі. Ну, ведаеце, ну, не будзе так, ладно. Я просто себе намагаюсь уявіць себе, хто з гэта, вот военком гэты придурашны, да, там, ці Качанова, ці Басков, ці гэты Заяц, хто з іх можа прыйсці і сказаць наўпрост Лукашенко аб тым, што, слухай, ты выгнаў 500 000 чалавек з краіны, і тых самых, якія ў самым працоўным узросце, у якіх вялікі досвед. Глядзіце, што атрымалася. Я рыхтуюсь зараз падвесці нейкія вынікі працы ў апошнія 4 гады эканомікі, так? Ну, жадалі 15% роста за 4 гады, атрымалі 5. 3 разы меней, так? Про 25 я наогул не говорю, там был написаны плюс 6%, якого не будзе, конечно. Жадалі мець 7,5% гэтых самых, ну, IT у ВВП. Наадварот, зараз маем 4,7, скарачэнне ў 1,5 разы. І гэта ты ўсё нарабіў, таму што ты вельмі перахваляваўся ў 20-м, таму што ты зрабіў рэпрэсіі, таму што ты выгнаў шмат народа з краіны, а яшчэ і влез в вайну. І гэта хвалюе людзей. Калі скончыцца вайна, калі ты скажаш, што я дурак, давайте размаўляць з Захадам, давайте выпускаць палітвязню, калі ты перастанеш пераследаваць сваіх апанентаў, калі можна будзе свабодна уехаць у краіну, у том ліку і Кныровічу і Свердлову. Калі можна нормально будзе выехаць, а не стаяць по 20 гадзін у чарзе. Вось гэта ўсё, што сапраўды хвалюе людзей, як мы ўжо пачалі казаць сёння, у нас такая чырвоная такая лінія сёння аб гэтым, так? І вось гэта сапраўдныя праблемы. Ну, яшчэ, канешне, вывоз бульбы за это самы забаронены. Гэта таксама праблема. А хто з гэтых людзей можа сказаць гэта ў вочы? Вось хто такі смелы? А калі б хто-небудзь мог, чаго ён маўчыць?
да гэтага? Хлопцы, чаго вы мовчыце? Чаго вы мовчыце? Вот там Іван Ісман быў, там этот дырэктар Чырвонага крыжа, ну, людзі такія заслужаныя, як бы не апошнія. Вы себе вообще паважаеце ці не? Ну, чаго? До вас звяртаецца кіраўнік дзяржавы, І кажа, якого вы лічыце прэзідэнта, кажа, ну, распавядзіце мне. Ён же шчыра звяртаецца. Ён же вельмі хоча з вами паразмаўляць о сапраўдных праблемах. Ну, у мяне была падразу версія, што яны самі не ведаюць. Але я думаю, што якраз яны все вельмі добра ведаюць. Якраз яны, я думаю, і навіны чытаюць. Да мы, Александр, хто ведае? Давайте не будем перакладаць працу на кагосьці іншага і зробім зварот ад нашых гледачэй, так спіс топ-10 праблемаў. Накіруем гэтым асобам, можа хтосьці з іх все ж таки. Я думаю, кожны можа выбраць сабе асобу даверную, якая больш падабаецца. А вы кого выбралі? А я не ведаю, можна по геаграфічным. Я там я не всіх пазнаў яшчэ, да, там. Не, вот можно по геаграфічным прынцыпе. У меня есть можно там. У меня есть краш. Гэта, конечно, не Качанова. Ведаеце, таму што серыял з велазаводам, і он жа працягнуўся, а і наш была адказная. Велазавод перед самым Новым годам справаздачыўся, колькі яны выпусцілі велосипедаў у мінулым годзе. 35 тысяч з лакалізацыяй 50%. Таму што, ну, конечно, гэта правал, але я нагадаю, што калі велазавод выпускаў 180 тысяч пры Мурав'ёве, лічылі, што гэта вельмі мала і патрабавалі ад яго помню. Мурав'ёва пасадзілі на там 5 гадоў. Мне здаецца, што Качанова месца ў СІЗА ўжо за гэты велазавод. Таму для мяне яна, канешне, моя даверная асоба, я буду пісаць менавіта ей. Слухайце, ну, а калі так сур'ёзна, то калі хто можа і скажа Лукашенку што-небудзь, да гэта, відаць, Качанова. Все астатнія, мне здаецца, не рызыкнуць. Вось, але і ў гэтым ёсць сумневы. Сябры, на гэтым мы абмеркавалі все тэмы, якія мы закладалі на сённяшнюю праграму. Дзякую вам вялікі за ўвагу. Будьце такімі ж бадзёрамі ў наступным годзе, як мы у гэтым годзе, да? Як мы з Александром Кныровичем. Усміхайцесь. Ва ўсім, што адбываецца, нават у нечым не вельмі прыемным і сумніўным, паспрабуйце знаходзіць нешта станоўчае, нешта, на чым можна усміхнуцца. Смех працягвае жыццё, а нам з вами трэба жыць яшчэ вельмі і вельмі шмат. Так. Нам трэба дачакацца, сябры. Паважаны сябры, я падтрымаю Павла у тым ліку, у тым сэнсе, што мне падаецца, што мы з вами зараз жывем, ведаеце, у такіх стужках Марка Захарова, такі, той самы Мюнхгаузен, ці там звычайны цуд і так далей. І ніяк па-іншаму, акрамя вось з гумарам і сарказмам адносіцца да гэтага, ставіцца да гэтага немагчыма, бо, ну, гэта ж, ну, паглядзіце на гэтыя даверныя асобы ці на гэтыя плакаты. Ну, гэта брэд. У нармальнай краіне, ну, гэта было бы там, гэта пацыенты навінак. Усі цалкам, усі разам, таму усміхайцеся, не берыце нічога да сэрца з гэтага, гэта ўсё маразм, які калісьці, я вельмі спадзяюся, не ў гэтым годзе, но вельмі хутка скончыцца, ну а мы будзем як можам вас падтрымліваць, таму уже з наступіўшым 25-м Новым годам. Сябры, на гэтым сёння ўсё. Наступны стрым праз гадзіну, гэта будзе стрым з Дмітра Лукашука з эканамісткай Алісай Рыжыченко, прысвечаны, я думаю, цалкам эканоміцы, а мы з Александром з вами на тыдзень развітваемся, сустрэнемся ў наступную пятніцу. Пакуль. Да пабачэння.